Доброй раніцы. Кто тут? Рольнікі, колхознікі і ўсе астатнія. Усе аматары фермы. Вітаю. Працягваем. Нам трэба ўсё гэта... Давай уже пачынай. Загружай, бо нам трэба зарабляць грошыкі. У нас велічэзныя планы на тое, каб распачаць усё ж такі зарабляць на гэтай ферме мільёны еўрыкаў. Зараз на ранку 51, мы за мінулы стрым зарабілі 40, падаецца. Кавалачку. Як у мінулы раз, по добрым музыкам, будем сядзець сабе за старном, кіраваць ботамі, ну і гэтак далей. Спадзяюся, што заробім больш, таму што будзем наўрацца. Я не ўпэўнены, што мы будзем сёння возіць дрэвы шмат. Мне падаецца, мы з дахалера гэтых дрэў і так перавезлі ў мінулы раз. Вось, так што паглядзім, карацей. Няблага было б свой ураджай травы, якая там расце, сабраць ды прадаць усё гэтае. Запакаваць, дачакацца добрага часу, калі гэта можна спіхнуць па добрай цане. Ой, нешта доўга яно запампоўвае. Нешта там апрацоўваем. Ужо 100 гадзін мы маемся тут, вось, на гэтай ферме. Ачмурэць. 100 гадзін для рэальнага часу. Уявіць сабе, калі гэта разбіць толькі на мае стрымы па 3 гадзінцы, гэта 33 стрымы. Жудасць, як на мой погляд. Так, дзе мы тут? Тут яно ж за дзень не павінна, правда, вырасці. Там у нас гарох. Так, які час у нас? Ще раніца. Мы, дарэчы, па часе гульнявым толькі паатрымліваецца з 8 ранку, правда? Ці з 7 ранку яно тут лічыцца. Бо зараз 11. Так. Добра, сена маецца. Усё маецца. Давай глядзець, што у нас па задачах. Каб сабе нешта зрабіць. Прыскваненне мы не чапаем. Перавозка дрэў. Так, гэта мы бяром. Бяром, пытанняў тут няма. Так. Другі вось гэтым. Куды нам трэба ехаць за гэтымі дрэвамі? Так, гэта зноўку на ўсходзе ад нас. На ўсходзе, паехалі. Толькі што бота нікуды нема паставіць. Ведаеце, мабыць, вось так я зраблю. Паскорым час. Каб у нас хутчэй аднавіліся гэтыя заданні, якія нам даюцца, а то мы зрабілі той кантракт на перавозку дрэў. Бачыце, апроч перавозкі нічога і не з'явілася больш, так. Нам сюды можна. Чэрвень. Ужо хутка гарох павінен саспець, то нам трэба будзе яго збіраць. Так, вось наша дзялянка. Ужо на мапе з'явілася. Куршава. Та ну. Геть. Прищеміло носа. Полетів, бляха. Усё, поехал, давай. Подымай свой пораньше. Вот.
Мне падаецца, ў мінулы раз мы таксама адсюль вывозілі, правда? Вось тут прыязджалі. Вось літаральна толькі што. І на 2 разы разбівалі гэту купу. Ну, нібы той самы заказ, слухайце, вельмі падобны. Давай. Можа, з'явілася што? Нічога пакуль што. Каменьчыкі, угнаенні, усё гэта мне не трэба. Так, ляты можа. Набралі прычэплічы. Но в гэтым разу я ўжо не буду пхаць, як мінулы раз. Каб яно, бляха, аж натырчала з усіх бакоў. Пэу. Можа, сюды, мабыць, яшчэ пакласці можна. Бервяно адное. О, улезла. І паміж гэтымі. Ну, спадзяюся, што ўсё будзе добра. Паехалі. Шкада, што іх перацягнуць лейцамі ніяк нельга. У гэтым прычэпе. Так, гэта нам трэба везці праз палі проста на заходнюю частку горада. Чакай. Як тут у нас ёсць заказы? Няма, з'явіўся толькі адзін на ўгнаенні. Мабыць, ведаеце што? Мабыць, варта не чакаць кожнага разу заказа гэтага на нейкой там, не ведаю, ранне ці праполку. Праматаць час да абеду? 2-3 гадзіны. Ось, і ты-ты-ты-ты-ты, бачыш, я еду. Не спяшайся, бо паспееш. Ось, даматаць да абеду, і там ужо бы, мабыць, павінна з'явіцца гэтая задача. Каб нешта іншае зрабіць, апроч гэтых бярвенняў. Так, а ў чэрвені у нас... Занадта цяжкі прычэп. Гэта бярвенне лётае там. Як у гэтай анекдоце, бляха, не дровы везеш. Паведаеце, ці ведаеце, не ведаеце, не ведаем. Які якасны драм-н-бейс, слухайце, га? Я ось калі катаўся на Еўратраку, я не памятаю, каб я слухаў гэты падкаст. Плейліст, лепей казаць. Падкаст гэта быў, я памятаю, у Арміна Ван Бюрена. У 2000 якім годзе, чакайце, у 10-м годзе.
Я нават набываў сабе яго. Колькі ён каштаваў? Мне 20 рублёў, падаецца, у той час. Ці 20 тысяч тады было, слухаць. Я ўжо не памятаю. Так, зноўку сюды. Ну што, мяркую, што тут павінна быць добрым. Ну, выглядае на гэта. Оп, знікла. Так. Якая прыгажосць, да? Ва ўсе бакі, палі, палі. Трэба пабудаваць будзем млын сабе, калі прыйдзе час. Вітанкі, олдскул, вітанкі. Як там твои файлы Эпштейна? Штосьці прачытаў новае цікавае пра штамары? Бо мне сёння трапілася ў гэтую у ленту навінаў. Трапілася, што GTA 6, ну то бок Rockstar нават там было замешанае неяк. Я не паглядзеў проста яшчэ гэты ролик ад аглядальніка аднаго гульнявога. Вось, але цікава будзе паглядзець, гэты клікбейт у яго быў, ці сапраўды там нешта было пра Rockstar. Дойцфа. Ён паходзіць з Беларусі, Эпштейн? Другі годны чалавек пасля. Пазняк зараз мне падаецца падскочыў пасля гэтых слоў. Ён такога не чакаў ад лёсу. Так, щось я мене хвалює, я пхаю, воно вже не пхається ніби. А ну пхайся. Валера, ти погляди. Ти що робиш, гульня, гей? Так. Не, ну типу, я на сюди повинна упасть, правда? Коли я почну рух.
Я нічога не зрубіў, там не пакінуў на іншым баку. Не пакінуў, паехалі паціху. Зараз паглядзім толькі кантракты. Так, вынаенні, ураджай на 1000. Не, дзякуй, як-небудзь самі. Халера няма ніякіх кантрактаў, слухайце. Зусім усё сумна. Эпштейн беларускі жыт. Ну, блин, давай так шчыра, палова свету поўніцца беларускімі яўрэямі. Дарэчы, на ўсялякі выпадак, калі хто раптам не разумее, слова жыт, яно абсалютна нармалёвае, беларускае, гэтак далей. Адзінае што? Пасля Другой световой вайны яўрэі прасілі іх усё ж такі гэтае слово нікога не выкарыстоўваць, бо адценне яно мае кепскае. Вось, і выкарыстоўваць альбо яўрэі, альбо габрэі, калі тычыцца менавіта выкарыстання ў беларускай мове. Гэта я угледзеў у Ідарачы, на Белсаце была такая, можа і ёсць зараз яшчэ інтэрмарыум. Можаце там паглядзець, яны там пра Галакост абмяркоўвалі. Вось, але так. Напрыклад, мне падаецца, дасюль яшчэ палякі так і завуць. Яны не мянялі гэтую форму ў сябе. Шмат вельмі. Ну, так я пра гэта і кажу, што палова яўрэяў свету, яно паходзіць з Беларусі. Ну, ёсць такое ўражанне. Так, ты не падай мне толькі, слухай. Ужо, глядзіце, павісла яно. Ногі свае перакінула. Калі б у Берэна былі ногі. Хаця... Усе ж ведаюць, што ёсць дзеўчыны адпаведнага тыпу характар і паводзінах у ложку. Так, але самае вядомае, карыснае з Беларусі. Ну, я статыстыку не ведаю, не падай. Я статыстыку не ведаю такую. Але вядома, што беларусы топ. Як кажуць часам, беларусы коцікі. А коцікі што? Правильно, коцікі гэта топ. Та, блядь. Все ж таки яно абрынулася. Нават 2. Што вам не ляжыцца? Во, поехали. Тут трошки засталося. Таму што намешана да іх балтаславянская кроў. Да гэтых маеш што габрэяў на ўвазе. Не, я лічу, што гэта большасцю ўсё ж такі не толькі крывя вырашае, але і культурна-сацыяльныя нейкія стасункі. Гэта больш уплывае, чым генетыка. Так, ось так. Йоу, контракт готовы. Так, што у нас тут з'явілася? Ні халеры не з'явілася. Так, гульня крыху паднасірае, мне падаецца. Та нічога, я не супраць. Я не супраць, давай просто сядзем сюды. Нам усё роўна трэба будзе выязджаць. Мы зараз матанем час на сярэдзіну дня. Міліметраж, ёптама. Ось гэта, бляха, практыка, досвед і разуменне багацьох працэсаў. Так, давай. Пабег час. 360, ну. Мотаем до 14 приблизно. Беларусы гэта чмурэнна. Усё прыебалі, а астатак прадалі за тану. Ну ты... Не. Няправда, ты памыляешся.
Беларусы мега топ, бо пад ціскам велічэзна выжылі, шмат што захавалі. Магло б гэтага не быць. Шмат такого не атрымалася, дарэчы, ты проста забываешся пра выпадкі, калі у нацыі не атрымліваецца зрабіць тое, чаго дасяглі беларусы. З'еў? Так, перавозка дрэў, не хачу. Ну на што гэта за контракт на 500? Сумлення у вас няма. Давай, паляцелі до 16. ДТЗ давай. Вывернуся. Чаго дасяглі беларусы, захавалі сябе. Дзякуючы сённяшняму развіццю інфармацыйных тэхналогій мы гэта ўсё нават памнажаем на бягучы момант, вяртаем сваю спадчыну. Бо яе зараз амаль немагчыма... Чакай. Немагчыма будзе адабраць. І закладзеныя працэсы, шмат вельмі працэсаў пазітыўных. Так, слухайце, ужо занадта, ужо 18. Я праз гэтага чалавека. Ха-ха-ха. Вот ты смешны які. Так, ураджай, каменьчыкі, культывацыя. Тое, што трэба. Культывацыю я бяру, так. Толькі я адзін зараз зноўку не паглядзеў, ці то чырвонае, ці то іншая, якая патрэбная. Культывацыя. Так. Сюды скочым, гэтае скідаем. Гэта сюды бяром. Оба-на. Так, на якое поле нам трэба ехаць? 18. Яно тут на версію у нас непадалёк. Так. Хуйню мусор па нырках дасці, павергаць гэтую херню святкаваць. Ну не. Стоп. Чаму 43-е поле у меня адзначанае? Потому что 43, а не 18. Все, бот поехал. И мы поехали. Так, ты просто глядишь перед носом своим и нібы далей не бачишь. Я тебе про працэсы агульныя ні аднаго пакалення і не десятка гадоў. А ты мне про тое задвигаешь, што адбылося ў мінулыя 5 год. Таму не, ты памыляйся. Мы пра розныя тэрміны кажам з табою. Ёсць некаторыя працэсы, вось гэтыя гістарычныя падзеі, якія адбываюцца на працягу стагоддзяў. І ты на гэта ўплываць не можаш. А ва ўсіх у галовах чамусьці сядзіць менавіта апошняе стагоддзе. І лічаць, што на гэтым усё. Вось проста нічога не змяніць. Лёха, вітанкі. Рады бачыць. І ў гэтым памылка велічэзная. Туды беларусы ездзяць, каб сапраўдную беларускую культуру паглядзець. Беларуску захвалася на Падляшшы. Олдскул, ты зараз сур'ёзна, што ты за херню вярзеш? Ты ўвогуле па Беларусі ездзіў, ты хоць у адной вёсцы пабываў, адметнай. Ці ты быў напрыклад, не на Падляшша, а на Палессі ты быў хоць раз. Вось у вёсцы, якая, напрыклад, з светам, літаральна са светам мае звязок, ну, дасць Бог, 6 месяцаў у год. Ты там нарадзіўся ў вёсцы, у глухой. І ты кажаш, што там нічога не засталося? Я цябе магу вывесці, каб была такая магчымасць, нават пад Брэст. І ты ахуееш проста ад таго, што там робіцца. Колькі там культуры захавалася на бягучы дзень, на 2026 год. Пад горадню магу цябе звадзіць, тое самае, да і ў Гродна заедзь.
калі ты там не быў ні разу. І паглядзіш, што такое сапраўдная Беларусь. Пра Менск я нічога не скажу добрага, я Менск не люблю, таму вы меншукі выбачайце. У маёй вёсцы адна бабка сядзіць і ўсім распавядае пра народ лёлікаўскай свахі, нарад лёлікаўскай свахі і ўсё. Моя жонска з-пад Пінску, увогуле Пінск гэта асобная нейкая існасць на ўсё гэтае Палессе. Ёсць Палессе, ёсць Пінск. Вакол вёскі проста паспіваліся. Вёска ўвогуле забітая на дадзены момант, таму што немагчыма там жыць у бягучых эканамічных умовах. Але ж гэта не кажа пра адсутнасць культуры. Бо гэтыя людзі, яны жывуць у горадзе на бягучы момант, і яны лёгка павернуцца назад да каранёў сваіх. Вось я, напрыклад, калі браць вёску сваіх продкаў, у якой яны пражылі вось апошнія 150-170 ужо год, я таксама хваляваўся, таму што ў 90-е гэта была даволі вялікая вёска, дзе я праводзіў дзяцінства. Там было 200 кароў прыблізна, то бок 2 статка вяліся па Нёмане ў розныя бакі. Вось уверх па цячэнні, па струменю і уніз. Вось. І ўжо ў нулявыя годы пачалі проста масава з'язджаць людзі адтуль. Ну, таму што, цяжка там жыць, пиздец. Натуральна. Вось. І што ты думаеш? Маё пакаленне проста атрымала ў спадчыну тыя хаты і аднавіла ўсё. Усё аднавіла, ўсё, што было ў заняпадзе з нулявыя па 10-е гады, вось гэтыя 10 год, што там платы паабвальваліся, страхі паабвальваліся. Усё было выпраўлена. Я ж кажу, ты проста думаеш і пішаш толькі пра тое, што ў цябе пад носам. Тое, што адбылося 5 год таму. Ты нібы не бачыш тое, што было 50 год таму, 30 год хаця б таму. Таму ты такі злы, ёсць уражанне. Скажы зараз бабе, што мыцца не кожны дзень трэба будзе па культу вясковай хаце, свідравіну не падбудуеш, яна цябе нахуй адправіць. Бабе, што мыцца не будзе пакуль у вясковай хаце. Ты пра што зараз, я не разумею. То бок, калі ўзяць сучасную дзеўчыну нейкую, пасадзіць яе ў вясковую хату, дзе няма свідравіны, то бок пастаяннай крыніцы вады, штосьці кепскае будзе, ты зноўку нейкую херню вярзеш, таму што я, мае дзеці нармалёва карысталіся без свідравіны на працягу некалькі гадоў і ахуей, не! Зноўку ты нешта перагінаеш, не бывае такога. Ёсць людзі неадэкватныя, якія, мабыць, у тыктоку сядзяць, а ёсць людзі адэкватныя, якія ўсё разумеюць. Адэкватных больш. Проста высунь свой лыж з тыктоку і ўсё, і паглядзі наўкола. Гэта ты і твая сям'я, гэта ўсе мае знаёмыя. Я не ведаю ніводнага чалавека, які б сказаў, што, блядь, вады нема ў кране і ўсё, пиздец на гэтым. Я не ведаю такога чалавека. Ніводнага. Ці ты такі шчаслівы, што табе да халеры такіх трапілася ў жыцці, ці ты проста ўвогуле не вылазіш з тэлефона? Лёха кажа, якія ў твічы сядзяць. Не, дарэчы, Арыгана і Ціртхі там такія нармалёвыя бабы, слухай. З імі я, памятаю, разбіраўся, размаўляў пра некаторыя такія рэчы. Там, слухай, бабы прыдатныя. І можна, як кажуць, прыкласці, яна вырашыць. Не ёй прыкласці, а яе прыкласці. Яна ўсё павырашае за цябе. Я ў гэтым сэнсе, то бок. Гэта тая, пра якую хтосьці там пісаў, што і ў агонь уваходзіць і каня спыняе. Не памятаю, хто пісаў. З расейцаў. Так, давай глядзець, пакуль я тут працую. Што мы можам яшчэ павазіць? Парабіць, так, перавозка дрэў. Цюкаванне. Ачмурэць. Пакуль той працуе, мы будзем цюкаваць.
Так, квадратныя цюкі, выдатна, у мяне акурат такі абсталяванне дзеля гэтага ёсць. А то я не паглядзеў, якога кшталту. Так, як гэта разгрузіць? Чакаем. Скласці, опусціць. Бу-бу-бу-бу-бу. Як выкінуць тое, што там ёсць? X. І ён складае яго, так? Ага. 240, 180, 220. Ось так, поехали. Так, на уласны. Літаральна на кожнай п'янцы на прыродзе сучаснай беларускай моладзі я паказваю людзям, як бульбу запякаць на вуголлі, і яны вахі сядзяць. Ведаеш што? Old school, я табе так распавяду, што часам тое, што яны дэманструюць, як яны ў ахуі, што ты пішаш, гэта проста... Так, тут у іх баляха салома. Гэта толькі дзеля таго, каб паказаць табе адношанне выключна да цябе, а не да бульбы. Разумееш? Тыпу такі падкат, калі так можна казаць. Гэта прагрэс. Ну, тоже можа быць, так? Зусім банальна ўсё. Чаму не танкі? Таму што ў мяне скончыўся прэм-аккаунт, я не набываў яго яшчэ, і па шчырасці лёг не хачу. Вось мы пагулялі колькі там, 3-4 разы, падаецца, ў танкі, я нешта наеўся зноўку. Зноўку месяц не будзе. Зноўку месяц без танкаў. Нават не цягне туды. Я вось казаў, ці то олдскул, ці то каму калісьці даўно, што нават часам не з'яўляецца жаданне. Я ўжо не памятаю, мабыць, апошні раз я гуляў на стрыме. Ну, я нават увечары ніводнага разу пасля гэтага не запусціў танк. Таму што не захацеў. Хаця пры гэтым стрымы ідуць. Ну, то бок, калі працую над ведзьмаром, часам падрубаю стрым, пакуль вось нашы хлопцы не стрымяць щось цікавае на твічы. Вось, то на фоне падрубаю сабе акурат такі танкі украінскія. Там аркаса якогасці, вось апошнім часам пастаянна нешта аркас у мяне круціцца. Там, калі хто цікавіцца ўвогуле танкавымі стрымамі, то раю. Аркас, Шокер Икс, хто там ще? Бізорда амаль не гляжу ўжо, бо ён заебаў, нейкі ён паскудны. Выбачаюся. Так, 23 гады баба не падкатвалі да мяне, а тут за бульбай розныя пачалі яйка кацець. Яны проста такім чынам паказваюць адношанне да цябе. Слухай, ты проста не здымаеш гэтыя адзнакі, што яны да цябе добра ставяцца. Я пра гэтае. І то бок, калі яны да цябе добра ставяцца, гэта можа быць падмуркам проста для працягу адносінаў, назовем гэта так, стасунку, каб пабудаваць. Ці то сяброўскія, ці то больш блізкія. І толькі. І толькі. Не больш. Проста падстава, проста дзеля таго, каб працягнуць. А тое, што у кулінарыі, ну, у мяне старэйшы, слухай, яму хутка будзе ўжо 18, старэйшаму. Ён, апроч, яешні ніхуя не робіць. Ну, ты разумееш? Ён проста апантаны быў адзін час, ён хацеў там тое-сёе выгатаўляць. Бюджэт нават у мяне прасіў на усялякія стейкі і таму падобнае.
Вось. І штосьці там спрабаваў рабіць, яго на 2 тыдні хапіла, ён кінуў гэта, яму гэта не цікава па факце. І ўсё, што ён робіць, гэта і ешня, не больш. Ну, амлет той самы, у асноўным ён гатуе сам сабе. Вось. А тут ты прыходзіш, паказваеш, што бульбу можна смажыць на вогнішчы. Ну, прышпільна. Ну, прышпільна. Зрабі, слухай, гэты YouTube-канал пра гэты, як яно завецца божухна, палявая кухня, во. Пра то, як бульбу смажыць. І смаж яе там просто, кожны ролик розныя бульбы. Так, культывацыя, там што ён? Спіць ці што? 51%. Трымаецца ўсё. Калі яго на гатоўку на 2 тыдні, на 2 тыдні. Што гэта чалавек можа печ тапіць, воду цягаць і проста даглядаць? Вядома. Я ў гэтым нават не сумняюся, таму што ведаеш, што трэба дзеля таго, каб усё гэта рабіць, як ты кажаш, і печ тапіць, і воду цягаць. Вось, і што хочаш рабіць. Проста жаданне і розум, каб галава на плячах была, а не нейкі гарбуз. Больш нічога не трэба. Павернуся праз 20 хвілін і працягнеш, добра, давай. Павяртайся. Так, ну нешта там гэты бот зусім проста, ўжо 57% усяго. Час ідзе, ён там недзе. Ён падаецца не ў гэтыя куты абразае, памятаеце, як гэты, які збірае ўраджай. Ён там на месцы круціцца, так і гэты, падаецца, тое самае робіць, толькі з культыватарам. Так, ну што, яшчэ адзін цюк хопіць? Падаецца, што не. Зараз 89, максимум вось гэта апошні будзе. До конца доедем, нават не будзе 100%, правда? 90. 1. 2. Колькі тут адсоткаў будзе? 3. 4. Давай, во, 5%, то бок. Вось гэта яшчэ. Мы забяром, я спадзяюся толькі, што будзе 100%. Тады нацюк. О, Верва, вітанечкі, як справы твоя? Як твоя праца? Разабраўся з тым чалам, які... з тымі чалікамі, якія там незадаволеныя былі, што 500%. О! Контракт выкананы. Так, я гэта ўсё скінуць. Аж... Шаіха. Падымай. Скласці, опусціць. Toggle speed limit. Скінуць лічыльнік. Змяніць памер. Подключыць пресс. Курва, я памятаю, што была кнопка, якая дазваляла скідаць тое, што ёсць, вось гэтае. Ці то Y? Так, Y. Ха-ха-ха! Вось яна. Память цягліц. А вы мне кажаце.
Так, нормуль працуем, усе былі папердолены, асабліва гучныя нават 2 разы. Прафесійны пердалятар. Ну шо ты там, бадяга? Дзе ён там соўваецца? Так, пакуль коцімся, давай паглядзім, можа штосьці яшчэ нам даступнае новенькае. Гэта здалі. Шыкоўна. Так, дрэвы не хачу, як я ўжо казаў. Мабыць, усё, слухайце. Мабыць, мы гэты дзень скончым ужо. Давай так. Не ведаю, там до 7, до 8 вечара праматаем. О, не, дзякуй. Ужо цёмна, а калі цёмна, што? Правильно, трэба ісці спаць. Давай, слухай ты гэтае. Ідзі гуляй. Вот ты курва нейкая лянівая. Надта доўга ты ўсё гэта робіш. Семьдесят 2%. Бляха, цяжка гэтаму трактару, слухайце, цягаць. Культыватор. Трэба падумаць, можа набыць новы. Зараз паглядзім, што там ёсць з ужыванага у склепе. Так, слухайце, яшчэ бачу, паліва мала. Давайте мы скончым гэты дзень працоўны тым, што пойдзем заправім наш трактар. Гэты трэба яшчэ паглядзець на таго. Мне падаецца, там было зялёнае яшчэ. Але трэба гэты дакладна заправляць. Але спачатку спраўдзім у краме, ці ёсць тэхніка на зніжцы нейкая ўжываная. І калі ёсць, то можа гэты прадамо, а то і набудзем. Калі той будзе лепш, вядома. Так, ось цікава, з правага боку там один пас у мяне буде, ці 2, як тут. Колькі тут нам ще корпацца ў гэтым брудзе. Так, я бачу 2. Шкада. Бачу 2. Ой. Криху п'яний. Так, треба повернути камеру ось так. Ага. Каб сачыць за гэтай паскаю.
Бо я, наколькі разумею, мы нават до конца не павінны даязджаць, у сэнсе на 100% рабіць па тэкстуры гэтага поля. Яно ўсё роўна павінна пайсці ў залік. Адзінае, што добра, гэта ўсё ж такі хутчэй за капанне бульбы, ці бурака, ці морквы. Ось тая праца, проста пякельная. Так, дарэчы, я бачу, што грошыкі падалі нам ад рэалізацыі прадукцыі. То бок, нейкі там пакун... А, і тут два пасы у нас. Я зразумеў. Два праходы. То бок, мабыць, там нейкая скрыня з вопраткаю выходзіла з заводу нашага. Так, ну па сутнасці, глядзіце, вось мы адзін гэты раз прайшлі праход, і у нас 11% прыблізна было кантракту выканана. То бок, калі мы дойдзем да гэтага, мабыць, да сярэдзіны поля, то павінна ўжо кантракт быць выкананы. «96». Не, да паловы полю гэта не пра гэты. 98, так. Ну і до конца поля што прыйдзецца цягнуць? І 100 не будзе. Ці будзе? Ці не будзе? Ёсць, дзякуй. Паехалі на заправку. На паліўную станцыю заправляцца. Яна недзе тут была побач, падаецца, унізе. Так, я тут проедешь, правда? Воу, ты что гэта? На дыба становится яно. Так, бачу хаціны. Так, палёная станцыя не... А, во, наперадзе, все добра. Бункер. Чекай. Курыска, дзе ты? Во, вось яна. О. Так, заправляемся. Хабана. Ось так, по самый краешек. 500 евро. Каб вы задушилися. Капиталисты. Так, зараз привозим технику назад на свое место, спраўджваем. Ой, не туды павернуў. Спраўджваем, як там наша воўна. Ці яе трэба закінуць на заводы. Луна. Месяц узышоў. Неяк пазнавата ўзышоў месяц. Мне падаецца, месяц звычайна ж раней з'яўляецца на небасхіле.
А яно тут ужо і сонейка не бачна. А не, яшчэ сонейка ёсць. Чаму так цёмна тады? Гульня, ну. Несумленна зроблена. Сонце ще над горизонтом, а цёмна, як бляха у срацы нейкай. Так, давай сюди. Ну што, зараз мы лягаем спаць у чэрвені, прачнемся ўжо ў ліпені. Слухайце, нават мыць не буду тэхніку сваю гэтую. Пойдем. Як там наши овечки? О, молодцы. Пакунашак далі. І другие амаль што зрабілі. Давай усе сюды. Овечки, бляха, лепшыя ў гэтай гульні. Чуеце, якія яны? Мне так падабаецца, як яны гэта робяць. Так, это новый наш, і той новы таксама. Калі тут няма, то і там не павінна быць пакунка. Пакуль што гэтыя аўчарні дзве яны не даюць воўны дастатковай колькасці. На мінімалках, так бы мовіць, працуюць. Вось, бачыце. На, крышпільныя, чорныя. Глядзі. Так, усё, бяжым. Бежим у таким выпадку спать класціся лёхам. Так, памерлі ад парсюковага грыпу. Нішто сабе, оптыміст ще адзін з'явіўся. Тут на ютубе, бляха, олдскул. Душу травіць пастаянна. А ще і тут адзін приколіст знайшоўся. Лягаем. А, чакай, лягаем. Я ж хацеў паглядзець. Вось спачатку трактары. Толькі на зніжцы, калі ласачка. Да, такую быў бляха гарвару сабе набыць, то было б добра. Добра. Лягаем спаць, так. Твічоўскі. Гулец у мяч. Так, глядзіце. 14 касікаў нам зарабілі. Стоп. Гэта што зараз было? Там напісана было, што мы тыпу авечак прадалі, ці што гэта? Дзе гэта можна паглядзець? Вось тут. О, вось тут. Ці гэта яно аўтаматычна прадае тое, што нараджаецца звыш магчымасцяў аўчарні. А? Ой, 71 штайншафт. 73. Это вось гэты, бачыце, першая наша. 20 месяцаў ўжо, слухайце. А цікава, у гульні яны паміраюць ці не паміраюць? Ну, у сэнсе, вось калі яны там дасягаюць узросту, я не ведаю, бляха, хай будзе 500 месяцаў. Што за место? Можа яны не... Хаця не, воўну павінны даваць. Так, а я гаспадар спаць, а бізнес пайшоў, ну. Бачыце? Ну, карацей, мы даведаемся. Цікава, карацей. Так, давай глядзець, што ў нас тут. Гэтая кравецкая майстэрня, яна павінная не працаваць у нас зараз, яна павінная... Не, глядзі, трывае, яна працуе ў нас. То бок яна вырабляе адзежу, адзінае, што я не хапае тканіны. Правильно разумею? Ось гэтая тканіна яшчэ набірае. Гэтая, яна неактыўная. Неактыўная, добра. Бо яна не загружана у нас... О, вось гэтая працуе, вырабляе тканіну. Добра. Мы яе закидываем з 4 аўчаран. Воўную? Вось. А на гэтую, слухайце, каб яе загрузіць магутнасцю. Ну, сэнсе, пад яе магутнасці. Нам трэба бавоўну высаджваць. Я іншай магчымасці не бачу. Ніяк так? Бо 4 аўчарні, гэта ў нас толькі адную забяспечваюць ледзь-ледзь.
Усё раніца. Трэба памыць. Бо ўвечары не было гэтай... Не было варты, каб паглядзець, які яна будзе. Чыстая ці нячыстая. Вось зараз будзе бачна, што яна чыстая, правда? Агростар 831. Дарэчы, за ЛК. На табе, бляха. Саветчыны падвезлі. Прышпільна, правда, ўсё намалявалі? Я спадзяюся, вам падабаецца? Гэтыя механізмы. Дыскавыя бораны. Вось гэтыя плужкі маленькія. Ой, яшчэ рыхліцель. Ззаду ўсё прычэсвае. Шкода, як на мой погляд. Так, а у нас што гэта за надвор'е такое, ага? У нас што, дождж збіраецца? Зараз будзе бруд пад коламі. Так, за ноч я мушу праверыць зноўку воўну, каб паглядзець. Яны ж павінны былі зрабіць там. Хадзем. Пазбіраем ураджаю крыху. Бічют. Гэта што такое? Я такіх пляцовак не ведаю. Ось з старых аўчарак, бачыце, за ноч 3 пакункі, 3 паддоны, якія цалкам запоўненыя воўнаю. І ў той же самы час, ну да, добра, не 3, а 2 вось тут, калі берам гэты. Чаму цікава, ён толькі 2 прынес, невядома. Ну добра, і так няблага. Вось, а гэтыя новыя, як у іх там справы? Ну, один ёсць. Чуў вершы незнарока? Не. Не, не чуў. Я слухаю ягоныя стрымы, я не патрапляю. Ён неяк, ці то ён не сістэматычна стрыміць. Бо, бля. Ну добра, я павярнуся, паправлю. Ці то ён не сістэматычна, бо углядзі, у мяне ёсць магчымасць на стрымы трапляць, як разумееш, калі я сам не стрымлю. То бок гэта вось пасля абеду. Вось, і ўвечары недзе там пасля 6. Ну, 18, адпаведна. Калі ён стрыміць, я нешта не трапляю. Альбо ён стрыміць здалёка не кожны дзень. Все. Як абяцаў, паправіў, як у нас там трава наша. Яна мусіць, што ў гэтым месяцы не будзе гатовая да збору, правда ж? Яшчэ расце. Таму заўтра, ну, у сэнсе на наступны месяц мы яе адкладзем. Давай паглядзім на гарох у ліпні. Гарох, гатовы да збору. О, у нас ёсць. Ой, якое поле, блях. Ось як я люблю вось гэтыя краявіды, калі поле асвятляецца вось так вось і аблокамі засланяецца. І карацей вось гэтае ўсё такое капец, на ваду падобна. Я тут, я рада, што ты тут. Так, гэта як YouTube толькі не прадаўся. А, вось яно што, зараз робіць кліпы пад свае песні. Раней цябе. Карацей. О, што за паттерны? Цёп. І з таго боку тое самае. Нацягнулі неба, называецца. Над галавой. Давай глядзець, што ў нас ёсць. Так, кравецкая майстэрня працуе, тканіны няма, чаму няма?
Дарэчы, я не заўважыў, каб тканіна была. Наколькі я памятаю, у мяне стаіць адразу з прадзільны у майстэрню кравецкую. То бок яна не павінна нават з'яўляцца гэты матэрыял, калі яе. Так? Так, ён звычайна тут з'яўляўся. 94 кавалачкі. Што ў краме ёсць? О, багацейшы выбар. Гэта ў нас што? Возіць цюкі. Добра, мне гэтая тэхніка пакуль не патрэбна. Давай глядзець яшчэ, якія задачы. У нас ёсць культывацыя. Так. Так, культывацыя гэта тое, што трэба. Так, яшчэ аранні ёсць. Мне падаецца, гэта шикардосна. Так, давай, чапляйся, культывацыя. Паехалі. Гледзячы на тое, што ты кепска гэта робіш, але тым не менш іншага няма. Так, я гэта не памятаю, дзе 36-я мне трэба, правда? 36-я, давай сюды. І нам трэба дачакацца збору ураджая, каб сабе камбайн вычапіць і на сваё поле кінуць, каб сабраць ураджай гароху. Бо арендаваць гэты камбайн я не хачу, ён дарагі. Так, 35-я гэта аранне, а 36-я мусіць быць культывацыя. Ага. Усё, шикоўна. Давай, паехаў. А мы з табой за плуг. Яраць. Што я паехаў туды на 35-е зноўку. Так, добра, паставілі. Паставілі. Гэта іх час возьме. А што гэта ён вырашыў? А, ну хаця, якая розніца, гэтае поле квадратнае амаль што. Таму ён вырашыў вось так ездзіць па ім. Что такое олдскул? Ареса? А, ты у танки гуляешь. Цяжкавата з імі, так? Яны літаральна далі вагнемёты з лесты. Ну, трохі па-іншаму гэта выглядае, але, ну, таксічныя танкі. Тут пытанню няма. Я-то зараз за імі толькі назіраю ў стрымах іншых гульцоў, але
На апошнім стрыме мы з імі сутыкаліся, і галера, ну цяжка было прабіць на той жа ж 9 нейкай. Вось, на тэркашэце часам. Я памятаю, што сустрэўся на МБТ. Я прабіць не мог. Усё адскоквала ад гэтага твара трэніраванага. Так, самага кепскага, што можна было ўзяць ад Леста, яны ўзялі. Механіка тая самая, толькі в агнемёт не можа праз усю мапу страляць. Ну якая ж гэта тая самая механіка, калі гэта не ламае модулі, а раса ламаюць. Не, ну таксічны танк. Я ўпэўнены, што рана ці позна яны будуць вымушаныя ўсё ж такі нерфіць іх, альбо прыбіццё ім нерфіць, альбо стабілізацыю набояў, каб іх не залятала. Вось, нармалізацыя палёту гэтага набою. Вось. Без гэтага ніяк, бо зараз яны занадта таксічныя. Як гэта... Я вось гляжу зноўку паўтару апошні раз глядзеў, Шакерыкса, падаецца. Ён гуляў на Арсе 90. Курва, ён, бляха, 2083 выбіў з аднаго барабану, калі так можна лічыць. То бок ён стаяў там за секунд 10, раздаў гэтыя 2000 пашкоджанняў. Ну, бля, ну вы што, з глузду з'ехалі, ці што? Якім чынам гэта магчыма ўвогуле? Сэнс такі самы, страляеш, пакуль не перагрэецца гармата. Ну, я разумею, што гэта механіка пераграва. Але набоі-то розныя, і адпаведна і геймплей розны. ТТХ таксама ж розныя. Не, чакай пра механіку. Ты мне пра механіку перагрэва выключна і кажаш, што гэта тое самае. Вось, хаця... А я табе пра механіку боя, а не столькі пра гармату адпаведна. Пра тое, як сабе паводзіць у баі, таму што з вагнемётам ты не так сабе паводзіш у баі, наколькі я разумею. Па сутнасці тое самае. Не, ну геймплей-то розны будзе. Толькі тут набоі ляцяць праз усю мапу, і там струя на 50 метраў. Тэхніка скончылася, самому не сесці папрацаваць. Але і працаваць не хачу на гэтым. Культывацыя з гэтым раннім самае, мабыць, сумнае, што ёсць у гэтай гульні.
Дарэчы, у 19 памятаю, што таксама быў гэты баг, калі ты заходзіш у гэтае меню, і ён абрываў табе апдейт мапы. Так. Баты напаскудзілі. Мае палі. Так, хадзі сюды. Пакуль няма збору гароху. Колькі каштуе гэты камбайн, каб сабраць гарох? Гэта на збожжа камбайна, гэта не тое. Так, а не на збожжа. Дзе іх шукаць? Гэта бурак. Это бульба. Это што? Вырошчванне нейкае. Ага, таксама бульба. Во. Вось ён, гарохазбіральны. Адзіны толькі ён. Сумна. То колькі ты каштуеш? Аренда ёсць увогуле? Што за нахер? 570 тысячаў. Ашмраць. А дзе кошты аренды? Нешта я не разумею. Каб паглядзець, мне трэба вось гэта націскаць. Во. 11 касікаў. Ого. 30 трэба аддаць. Мне падаецца, з цяжкасцю я 30 тысячаў наберу са свайго поля. Гэта жудасна. Так, ну гэтага паліва добра. Яшчэ многа.
Я вось толькі зараз думаю, ці будзе ўвогуле кантракты нейкія на збор ураджаю. Нешта ёсць сумневы ў мяне. Давай так зробім паскорым. Каб у нас абнаўляліся гэтыя кантракты, каб з'явіліся, мабыць, на збор ураджаю, спадзяюся, што з'явіцца. Тады мы возьмем такі адзін, будзем збіраць гарох. Так, цюкаванне ёсць. І гэта гарох. Гарох. Шыкоўны. Шкада, што... Гэта не тое, што я хацеў націснуць. Не-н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 е. Курва. Ну як так? Мне ж абсталяванне патрэбна было. Твою мать. Так, які гэта будзе у нас? Якое поле? 90. Гэта ажно тут. Ой, вось 9 тут гэта у нас будзе баранаванне гэта. Так, давай яшчэ прамотаем крыху, мабыць, мусіць з'явіцца яшчэ адзін збор роху. Так. Гэта не тое. І гэта, бля, ну гэта зерне ўсё. Тысяча аренда. Это жудасна. Для калі мы гэта возьмем, гэта у нас будзе блин для зерна, для гэтага збожжа. 12 поле гэта на версію. Культура. Рыпак гэта ж... Гэта чакай. Вось так давай рабіць. Пазычыць прадметы сюды. Ага. А гэтае дзе во. Ось так. Ой, бляха, рапс, во. Рапс. Ціканолам ще називаюць. Поле 12, збирання урожаю, поле 90. А где зерно? 12. Поехали на 12.
Так, где мы там? 12 поле гэтае. Яшчэ далёка. Нам придется скакать праз ручай. Так, давай, хлопец, поехал. Ну, такі прычэп не вельмі. А ну, давай туды, за маім. Нейкі зусім маленечкі, дарэчы. Я разумею, што клас, але тым не менш. Полетели. Так, все гэтае працуюць, ты пайшоў усюль. Бескарысная пашвара. Але ж все ж таки баты тут жудасна працуюць над гэтым збором ураджаю.
Ну, спадзяюся, пасля збору гэтага ўраджаю мне з'явіцца зноўку заказ на гарох. Бо 30 касікаў занадта шмат на камбайн. Там культывацыя, бачу, ўжо 90%, амаль што. Это добра. Трэба будзе загнаць потым яго на другое полішча. Вось люблю, дарэчы, лета. У гэтай гульні ліпень там, жнівень, верасень яшчэ добры. Праз тое, што вельмі разнастайныя працы можна выконваць. Даволі цікавыя. Тыпу, як зараз вось збожжа гэтае збіраеш, рапсавае. Але ж можна зрабіць яшчэ і пшаніцу, напрыклад. А салому збіраць у валкі. А потым узяць свой гэты цікоўшчык, прыгнаць, ну і разжыцца крыху саломай. На халяву. Так, 97. Ужо 97, добра. Не, ну добра. Няхай гэты кавалак тут застаецца. Занадта перакруціў. 108 можа там культывацыя. Не падаецца, увесь ураджай з гэтага поля ўлезе ў адзін бункер. Паглядзіце, 80% пакуль што. А мы ўжо кончым, лічы яшчэ, ну, 3 максімум праходы. Усё. Давай, пачынай тут. А я пайду вось да гэтага хлопца, каб яго звольніць учасна. Бо ён жа ж, курва, грошы з нас сасе, смокча. Давай. Обана. Так, а і на кое поле нам трэба? Так, сюды. Культывацыя вось гэта засталася, да? 89, гэта у нас на поўдні. Ага. Паехалі на поўдзень. Той, што аре поле. Ще 46% його. Ачмаре, штось він надто марудний. Цікаво, чому этот трактор постійно чіпляється за бордюри? 130к досвіду за 176. А, это зараз у тебе прогресія, я зрозумів. Про що ти пишеш? Ну, ще до холери. 46 тисяч. Это тебе не хер собачий. Гэта да, холери.
Так, и тут налево. Поле якое? 89-е, добре. Это тое малое вид зверху. Як там яно полететься за мною? Летіть, я б сказав. Все. Так, сюди. Все, повний бак. Валера, я думаю, що ти дотягнеш все ж таки. По 5-6 досвіду з бою атрымліваеш? А чаму? Гэта бонусы нейкія ці што? Чаму так шмат? То бок ты пакажаш, што гэта 9 баёў табе засталося згуляць. Давай. Алсевіч, вітанкі. Як фарміцца? Ну, няблага, бачыш, ужо 100 кавалачкаў. 100 кавалачкаў пачалі з 51. Мы гэта за сколькі стрымаў? За 1,5 гадзіны стрыму зрабілі. Вось, 50 кавалку. Это добра. Зараз увогуле будзе вельмі тлуста праз тое, што збор ураджаю пачаўся, ліпень усё ж такі. Шмат што будзем рабіць. Резервы плюс преміум ак. І 5к, ніхера сабе. Нейкі надта тлусты ў цябе фарм. Бо гэта шмат. Так, гэта працуе. Так, гэта зараз звольнім. Каб не смактаў з мяне грошы. Алсевіч як справы кажа. Справы добра, Алсевіч, ідут. Я троху стомлены, на жаль. Вось, я ўжо казаў учора пра гэта, праз ведзьмара. Вось, але мяркую, што ўсё абыдзецца, ўсё будзе добра. Зараз скончу. Возьму паузу на рабленні контенту, так бы мовіць, увогуле праца над стрымінгам і відэа. Каб проста адпачыць ад геймінгу. Вось, і зноўку за працу. Лічу, што дні 3 мне хопіць. Звычайна хапала 2, ну, але тут просто праз стомленасць, праз тое, што ўжо заебаўся гэтыя пераклады. Музоліць гэтыя 15 000 радкоў, ці колькі там, больш за 70 000 слоў. Вось, зараз на стадыі траціны ўжо пераносу ручную гэтых радочкаў. Так што на гэтым тыдні, мяркую, не даб'ю. Вось, праз тое, што эфектыўнасць нізкая дастаткова. Як гэта кажуць, у нас перформанс за нізкі. Але тым не менш, хутка скончыцца, ўсё роўна гэта недалёка. Там ужо пачнецца праблема з публікацыяй гэтага мода. Што там для гэтага патрэбна? КС-59 прыемны, вельмі бодра едзе, трапна страляе, так. Але мне 63 больш падабаецца. Як гэта не дзіўна гучыць, але 63 лепшы. Рядом пра ўсім ён не фантастычны. Ён такі добры СТ, насамрэч. Так, усё. Гэта ёсць, і мне трэба зараз пераставіць гэты на іншае поле. А іншае поле ў яго гэта 12. Не, гэта мы зараз на 12. 79? Так, 79, ёб твою мать. Ой, змяні лагіст, бляха. Як балерына, бляха, з ВРВ. Хаця я ось не ведаю, як там. Можа, добрая балерына была б з ВРВ, не? Паладзін, вітаначкі, што я бачу, чаму нямецкая тэхніка на поле, якая? Ты што? Жастачэш разабрацца, я зразумеў. Топіш за МТЗ? Не.
Я гэткія моды не люблю, калі там ёсць гэта. Тым больш гэтая тэхніка мне не падабаецца, як выглядае. Я лепш на клас пагляджу. Так, праца над перакладам паціху заканчваецца. Балерун, ну. Казаў, што спамповы саму гульнюка праверыць працуе. Ну, добра, добра, добра. Што ён скончыў перакладаць відарысы. Громсельмаш яшчэ ёсць, калі сіні колер не падавае. Яшчэ нешта ў Лідзе ёсць, падаецца, так? Ліда таксама вельмі добрая тэхніку робіць. Ці рабіла. Я там калісьці быў аднойчы ці двойчы. На гэтым заводзе. Такі, бляха, савецкі завод. Зачуханы страшна. Так, зараз мы адвезем той ураджай. Пакуль гэта будзе збіраць. Культывацыя ёсць, ранні ёсць. Добра, пакуль усё працуе. Трэба, дарэчы, паглядзець, будзе ў кантракт яшчэ не забыцца на гэты, на кантракт на гарох, каб быў. Так, 59 гэта дзявятка. Ну, я ведаю, што дзявятка. 60-ка, да, будзе лепей. Не заўсёды дзесятка лепшая за дзявятку. Вось, на мой погляд, самае відавочнае гэта Е75 і Е100 параўнай. Та ёб твою мать, што ты ледзь паўзеш праз гэтае поле. Гэта розныя танкі. Нягледзячы на тое, што яны тыпу абодва суперцяжы, абодва браніраваны, але гуляюцца абсалютна па-рознаму. Я вось на Е100 ніяк не прызвычаюся гуляць нармалёва. Е75 для мяне застаецца усё роўным ванлавам. Так я нядаўна завёў старонку з тымі, каб заліць пераклад, але там пакуль што няма. Ну, добра. Там жа ж трэба неяк рабіць з DLC-хаю гэтую, праўда? Далучацца да гульні. Нешта такое. Я пакуль не разбіраўся яшчэ, як гэта рабіць. Як правільна выкласці. Шчыра, мне цяжы не падабаюцца. Во, а мне вельмі падабаюцца. Мне акурат такі на цяжах больш падабаецца гуляць. І на ЛТ чамусьці. ЛТ і цяжы гэта ачмурэнна. Але сярод цяжаў, каб выдаць сабе найлепшых, каб было лёгка гуляць, я нават не скажу. На ўсіх даволі цяжка. Вось Ташынрата апошнім часам, дарэчы, калі гуляў, то Ташынрата ўсё ж такі атрымлівалася няблага. Калі пачаў вежаю круціць пастаянна, гэтак далей. Мабыць, на ім лягчэй за ўсё гуляць, але праз тое, што 11-кі ўвялі, напрыклад, то 9-кі зараз пакутуюць. Таму вось Е75 не раю, нелёгка на ім гуляць, зусім нелёгка. І нават праз тое, што прабіцця не хапае часта даволі. Я ўжо маўчу праз тое, што чамусьці па змоўчанні 11-й ўзроўні рыкашэцяць. Ой, нет, мяне сюды трэба. Так, праз вось так, вось так. О, дзякую за фолоу. Махно. Ой, бля. Ледзь не патапіўся. Махно, дзякую велічэзна табе за фолоу. Вось, так што гэта... Пра што я там не памятаю уже казаў. Пра цяжыкаў. Вось. Яшчэ быў даволі доўга добрый 60 ТП. Але не зараз. Вельмі паскудна зрабілі яны з стабілізацыяй набояў яго. Бляха, там схібілася ўсё. Так, у каго ёсць ліфты ад Магілёв Маш у сваіх дамах? У мяне ёсць, у мяне быў.
у доме, дзе я жыў у Беларусі, там быў так Магілёв ліфт. А мне падаецца ж, больш ніхто не будуе. Гэта адзінае прадпрыемства на ўсю Беларусь, не? Па ліфтах. А ты, дарэчы, олдскул на лёгкіх танках гуляеш ці не? Бо я не памятаю, мы з табой адзін раз стрэмілі разам. Ці ў цябе былі лёгкія танкі? Давай, пайшоў. Мне тут трэба было скінуць і паглядзець, яшчэ заказы на гарох. Гэта шпінат. Не, шпінат, дзякуй, мне не патрэбны. Апрыскванне не, гэта не. Праполка, так, праполка мне патрэбная. Можна рабіць, цукаванне таксама. Так, чакай. Пакуль што няма гароху, трэба паглядзець, куды мне гэта весці. 12-е поле. Млын для зерна. Гэта сюды. Вось так і ездзіў, падаецца, правда? Хаця давай паспрабуем іншым шляхом. Я памятаю, што аднойчы ездзіў тут. То было больш-менш. Так. Не умею. Усё хачу тесту ЛТ выпампаваць, у мяне на лісці ёнавага няма. Тут залежыць, ведаеш, на якую ЛТ браць, гэта той, які геймплей табе падабаецца. Калі ты кажаш, што ты на СТ больш любіш гуляць, то я табе раю не тесту ЛТ. Хаця яго таксама. Ён тыпу number 2. Назовем гэта так, па-ангельску. Больш табе спадабаецца, я ўпэўнены, гэты боршч-кефір 11. А калі прасцей, то гэта вось галіна ружкі, вось, і там ХВК і так далей. Вось гэта будзе лепш праз тое, што там прабіццё высокае у гэтых ЛТшак. Я ЛТ хачу, каб у кушах стаяць і набіваць на свет. Ну, гэта LC90. 90 Мантикора. А тест ЛТ не, я не раю табе для гэтай мэты. Што? Куды я прыехаў? 12-е. Млын для зерня. Блять. Куды гэта? Што гэта? Консервный завод, ёб твою налево. Куды я прыехаў? Дзе гэты млын? Это вось гэты млын. Ты млын? Куды паехаў? Добра, што яны тут не прыймаюць, бо інакш бы памыліўся і згубіў бы грошы. Так, бяры танк аднакнопачны. Лёха, не. Не. З такімі парадамі, ведаеш, дзе будзеш? Так, яшчэ буду заводзіць старонку у Nexus Mod. Вельмі файны сайт для перакладчыкаў. Ну, гэта, падаецца, база. Nexus Mod разам са Steam. Вось, дарэчы, Лёха пытаўся, куды я буду выкладаць zip-архіў. Ну, хутчэй за ўсё туды. Бо іншых там і няма. Так, тут можна павярнуць. Арта гэта моц? Ну, давай, Лёха. Уздзіві мяне сваімі ведамі, якая арта гэта моц. Апроч таго, што гэта адзіны клас тэхнікі, які гаўном палівае ўсіх зверху. І толькі ў гэтым праяўляецца ейная моц. Згодны. Гэта, ведаеш, я штосьці угадаў мімас з крумкачамі, які сядзяць на адзін на адным, тыпу вертыкальная структура ўлады. Памятаеш такое, калі на самай версе сядзіць самая чысты крумкач? Вось, а як ніжэй на ўзровень на гэтай елцы?
Дык усё горш. Дык вось арта недзе там наверсе знаходзіцца. Так, мы приехали на млын. Аддалі. Адзінае, што завяршаць задачу мы гэтую не будзем, бо нам трэба яшчэ... Во, контракт выкананы, 20% залік пайшло на наступнае поле. Я не супраць, хай будзе. Так, значыцца, зараз паедзем туды, на тое поле, дзе працуе зараз бот. Бо ён што там? Гэта не 79-е, гэта якое поле? А не, гэта 79-е, слухайце, нешта я блытаюся. Так, туды едзем, карацей, да яго. У нас ще напередзе прополка, я памятаю, там был контракт, і штось яшчэ было. Гэты рапс завершым, я спадзяюся, толькі што з'явіцца хоць штосьці, слухайце. Трэба прыспешыць наш гадзіннічак. Каб абнавіліся яшчэ контракты. Бо нам яшчэ гадзінку гуляць. Хацелася б гэтае поле сваё гарохавае сабраць. Так, сюды ўніз. І направо. Так, плюсы арты можна адначасова есці, глядзець фільмы і з жонка балакаць. Ну, калі ўжо такія, мне падаецца, гэта ты пра ганкарыера кажаш, не? Гэта брытанская арта, бо там перанабіва... ну а можа яшчэ нямецкая, дарэчы. ГВ-100. Бо яны там перанабіваюцца па 45 ці колькі секунд. Бля, ёлуп, ты што робіш? Вы паглядзіце толькі на гэтага прыдурка. Звольнены. Цябе хто вучыў працаваць, паскуднік? Ці ён X-Files наглядзеўся? Бачылі, які он намаляваў мне тут? А гэта хто збіраць будзе? О, у немцах. Так, нам падаецца даўжэй за ўсё. Гэта, дарэчы, была першая арта, якую я выкашаў у гэтай гульні. Дзясяткам. Я памятаю, што там ёсць нейка ці то на 5-м узроўні, ці то на 4-м узроўні, тыпу грыля, нешта такое яно завецца. Але ж яно проста жудасна таксічнае. Быў адзін бой, дзе я зрабіў 4 фрагі, падаецца. Усё простое, што у яе фугасы вельмі прабіўныя, то бок можна лёгка трапіць у гэтую верхнюю дэтальніку, ці то на вежы, ці то на корпусе, і просто пух! Там 600, падаецца, вылятае, ці 700 альфы. Карацей, вельмі токсік. А ўжо ГВ-100 там усё, там пытанняў няма, там хер каго праб'еш. Яна па 300, максімум там 400 з німі. Хаця я ўжо гуляў, слухай, на гэтай арце. Мабыць,
гады 2 таму. Можа там штосьці змянілася. Артакібар? Не, чаму? Мне заради таго, каб былі гэтыя ўсе арты, якія патрэбныя былі для АБЗ-хаў, я паспеў, пакуль АБЗ выконваў, паспеў выкачаць, давай прадыктую. Першая была ГВИ-100, потым быў Аб'ект 261, і трэцяя, дарэчы, гэта быў батчат. Мне падаецца, гэта ўсё, што ў мяне было. Так, ГЦ я не качаў, не пампаваў. А якая там яшчэ была? Нямецчына, саветчына, французшчына. А ў каго яшчэ арта? У брытаншчына. Вот не было брытанскай, гэта 100%. Я ўжо, слухайце, не памятаю, якія там яшчэ былі. Брытаншчына, не было. Не было, вось гэта я не качаў, бо яна не спатрэбілася, бо я АБЗ-хі закрыў усе на арце яшчэ калі пампаваў гэтую французскую галіну. Яна была апошняя. Так, гэта мы скончылі, чакай, гэта не. Вось 90 не, вось яна. 79-е поле, мне трэба млын, мне туды ж трэба вяртацца. Я зразумеў. А колькі ўсяго? 4 галіны? Арты ў гульні? Мне падавалася чамусьці болей. О, учпатата, вітанкі, добры ты чалавек, дзед, але куды цябе цягнуў гэтыя фармінгі і танкі пра густы не спрачаюцца. А ты во што гуляеш, пататыш, вось, дарэчы, ты ўжо на стрымы даволі даўно заходзіш, вось, давай так, я ўжо не памятаю, сколькі, паўгады, ці колькі. Але ты ніколі не казаў, што ты ухваляеш, а што не ухваляеш. Аж знікла жаданне, так. Мне так не падабаецца, што пасля 430 на усунулі нейкую замест Т-64, гуляць жаданне на 430 знікла. У мяне знікла жаданне гуляць на 430 пасля таго, як яму панерфілі стабілізацыю набоя. І яно просто такі рандомны стаў. Ён так кепска правівае. Вось, калі памятаеце перадапошні стрым, хто памятае, я стаяў на якім танку толькі не ўзгадаю, але мяне просто падкідвала ад таго, што на адлегласці там 60 метраў падаецца, роскід такі кончаны, што я не мог патрапіць то ў лючок, то ў НЛД. Ось. Але гэта не быў ты 430. Дык вось да чаго гэта? Да таго, што 430 менавіта такі ёсць. Будзеш стаяць выцэльваць, але калі гульня табе не дазволіць, нават пры поўным зведзенні яна проста не паляціць і не трапіць. Карацей, фу. Савецкі рандом, карацей. Звычайны тыповы роскід альфы і трапляння. Ну што, усё, кантракт выкананы, зверху мы здабылі сабе яшчэ 3000, што добра. Давай паглядзім, у нас на збожжа выканалі ўсё, што было. О, гарох. Шыкоўна. Вось так, дзе. Вось, пазычаем прадметы. І абой. Гэтыя мы. Не, давай мы прычэп свой завязем на нашу базу, бо інакш ты знікнеш, гэты маленечкі трактар, а прычэп тут застанецца. Вось, і потым мы аддамо ўжо кантракты гэта і будзем збіраць сваё поле гарохавае. А гэтая бляха, слухайце, баты, яны ўжо вошкаюцца на гэтых палях. 92 культывацыя, 85 ранне. Фу, такімі быць.
Я зараз галівудскую жывёлю рублюся. Гэта той тыпу сімулятор кінастудыі. Праўда? Не, гэта іншая гульня. Сімулятор кінастудыі гэта іншая гульня. Ці не, ці правільна я памятаю. Увогуле палова танкаў 11-го Old school. Ну можна ты так. Яшчэ такі вордзінг абіраеш, што просто адарваць і выкінуць, ну капец. Так, усё, выходзім. Завершаем гэтыя кантракты. Так, збіраем. Ага. І гэта, ага. Скочым у наш трактарчык. Толькі не гэты, а вось гэты. Пагнали. Я вось, дарэчы, у Беларусі ніколі не бачыў, каб гэткая прылада недзе ездзіла. Мабыць, у нас проста не ўжываюць камбайнаў для збору гароху, праўда? Бо гарохавыя палі ў нас высаджвалі. Гэта я дакладна ведаю. Бо мы дзецьмі на гэтых палях пастаянна тусаваліся. Каля нас не трэба было высаджваць кукурузу, я ўжо мочу пра гарох. Мне падаецца, там, бляха, птушкі ўсе проста гублялі сківіцы. Не тое, каб яны падалі аб падлогу, грукаючы, а проста з глузду з'язджалі праз тое, што бачылі. Мы наляталі на гэтыя палі і збіралі гэты гарох. Так, разумею, што мы адмовіліся ад рэалістычнай цэлі, ўзяць на працу чалавека, які нешта разумее у танках, можна было. Дык там ёсць у іх гістарычна-тэхнічны нейка, так яно завецца, аддзел. Як там баба ў інсці распавядала, як яна працуе ў УГ. Так, гэта дзеля гарох. О, гароху. А што за китайшчына нейкая? Только што клас быў. Japan. Гэта не Китай. Japan гэта не Китай. О, слухайце, у нас там скончыліся культывацыя. То, мабыць, ведаеце, вось так зраблю. Ага. А чаму не склаў? Блять. Алкашы. Скончыў працу, кінуў. Разумееце? Так, давай сюды завершана. Завершана, мы забіраем гэта, добра. Глядзім. Гэта мы... Не, прыскванне таксама не, дрэвы не. Вось гэтае мы возьмем. На чырвоную трэба нам цягнуцца, добра. Все, поехали. Зараз гэта паставім на месца, возьмем сабе палольнік, ці неяк так ён завецца. Усіх з днём нараджэння Тадэвуша Касцюшкі. Оце раз, не спі, бля, стары, света пропускаеш. Ты, бляха, паскудны які. Свята, дарэчы, блізкае. Гэта наша 25 сакавіка. Вось тое свята. А гэта... Я, вядома, ганаруся праз тое, што такі вядомы дзеяч, як Тадэвуш Касцюшка, з'яўляецца маім суайчыннікам. Але ж, як гістарычная постаць сучаснай Беларусі, ну, такое ВРВ, ведаеш? Ён, вядома, герой, ён, вядома, вобраз. Але на мой пункт гледжання, все ж таки, не нацыянальны герой, назовем гэта так. Бо ён змагаўся за іншую нацыю. Ці ўвогуле за нацыю ён змагаўся. Хутчэй проста рэвалюцыю падняў, я вось не памятаю там дакладна ўжо. Так, і чырвоны палольнік гэта трэба чапляць. Давай.
Зачапіліся. Так, збіранне. 37 поле. Чакайце, зараз пагляжу. 37, 36. Дзе 37? Ебать, ездить так далеко, то вы шо, подурели? Ну, слухайте, гэта хотя б на место не крутится. Ці дзе ён? А дзе бот? А дзе бот? Я яго на сваім полі паставіў. А, яго просто не бачна? Не, ну гляньце на гэтага прыдурка. Ён просто ездзіць па полі і нічога не збірае. Так, готовы? До збору ураджаю. Готовы. А ён нічога не збірае. Чуеш ты, алкаш, працаваць будзеш ці не? Вы гэта бачыце? Пайшоў нахер. Просто, бляха, марной час. Ён за Рэч Паспалітую змагаўся. І гэта не наша дзяржава. Гэта была, па-першае, тая дзяржава, якая была ўтвораная ў канцы 17 стагоддзя, ці ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Яна была Рэччу Паспалітую двух народаў. А калі казаць ужо ў дэталях, то Касцюшка за Рэч Паспалітую ставіўся выключна як польскі шляхціч. Яму, ведаеш, на Беларусь яна была толькі часткаю для яго гэтай Рэчы Паспалітай. У 16 стагоддзі ён не жыў, алё. Ён называў сябе ліцвінам? Гэтага не памятаю, ці быў кім ён сябе называў, але тым не менш, ён за незалежную, скажем так, Великае княства Літоўскае ці Літвіну. Так? Ён не выступаў жа ж? Не. Гэта маё меркаванне. Вы ўжо там сабе як хаціце. Так, усё, мы на месца? На месца. Давай, хаця б ты будзеш працаваць, я спадзяюся. Так, гэты аранне зараз скончыць, правда, не? Так, Езус, ці ён наш Ісус, ён наш Сочы? Не ведаю. Рэч Паспалітая ўтворана ў 16 стагоддзі, добра. Але мне падаецца, у году яны склалі ў 17, не? 1600 нейкі там год быў. 654 не. Нешта такое. А я не ведаючы пра Днюху Кастуся сёння вырашыў назваць фільму на сваёй студыі выратаваць Каліноўскага. Ой, як чойка працуе. Ну нешта там, ведаеш, такое, яно часам адбываецца, калі ты не усвядомліваеш гэта, чакай, як гэта завецца, не розумам, а падсвядомасцю. Не свядомасцю, а падсвядомасцю нешта там разумееш, ці можа нешта пачуў і такі, ну, было б неблага. 1969 год. Хацеў запісацца ў кароннае войска, а ў воск княства месца не было. Не, я пра гэта не ведаю, калі што пра гэтыя нюансы, ўсё. Скончу, давай, падымай. Што ён хацеў, дзе ён хацеў, чаго хацеў, чаго не хацеў. Трэба памыць, дарэчы, брыку. Будзеш ты ў мяне зараз цягаць гэты прычэп, каб гарох адвозіць на продаж.
Карацей, трэба пачытаць больш дакладна пра Касцюшку, таму што я глядзеў підарачы усялякія гістарычныя, вось, а нічога не чытаў. Але тое, што ў памяці засталося, не вельмі робіць з пункту гледжання вось беларускай сучаснай кропкі пункту гледжання. Усё, памылі, паехалі. Так, глядзіць там праполка як ідзе, а? Уже 90%. Вось гэта шал псіхануў там. Працаўнік году нейкі там. Так, сюды. Складаемся, вяртаемся. А я вось ведаеце, што падумаў зараз, чаму бот не збіраў ураджай на маім поле? Бо тыпу тэхніка вынаймаваная на працу на іншым поле. Ага, уявіце сабе гэты аблом, калі так яно і ёсць. Бо я памятаю, нешта падобнае было ў гэтай гульні. Так, плуе пусці. Не. Просто калі ўсё шляхту, а яна была ўсё польскамоўная запісваць у палякі, такім чынам сёння беларусаў некалькі дзесяткаў тысяч. Не, я не ў сэнсе таго, каб запісваць шляхту ўсю, якая толькі простое, што размаўляла польскаю і запісваць у палякі. Не пра гэта, я пра намаганні, пра тое, за якія каштоўнасці. Бо, пра Каліноўскага, мабыць, усе ведаюць, што ён пачынаў паўстанне як адраджэнне таксама Рэчы Паспалітай. Так, але потым, калі не дамовіўся з варшаўскім гэтым аддзелам, выступіў, каб аднавіць хаця б Беларусь, праўда ж? І таксама называў сябе Літвою. Вось я пра гэты момант. Пра гэты момант, што ён сябе менавіта з гэтаю зямлёю асацыюе, выключна. Не ў якасці часткі іншай дзяржавы, у складзе іншай дзяржавы, а менавіта як асобная, незалежная і гэтак далей. То бок то, чым сёння з'яўляецца па сутнасці пакуль што на паперы Беларусь. Гэта калі што проста, я ж не прашу вас не крудзіцца і гэтак далей, простое, што мне, напрыклад, дайце пагляжу, ці ён прыбірае ураджай. Ці ён зараз будзе мне пісаць, што нельга прыбіраць ураджай, збіраць. Простое, што гэтая тэхніка арандаваная так для кантрактных працаў. І ён не дасць мне прыбраць тут. Ось, што ты за чалавек, гульня? Як так можна? Так, гэта забірай. Гэта сабірай. Так, паехалі 23-е, мабыць, не? 23-е будзем прабіраць. А ўжо потым будзем... Толькі... Бляха, што рабіць з гэтым гарохам? У мяне няўжо прыйдзецца арандаваць камбайн. Так, а я не ведаю, чи про нього гэта ўжо чытаў. ВКЛ Рэч Паспалітай незалежным было. Гэта было, па сутнасці, канфедэратыўным аб'яднаннем. Таму значна больш было незалежнасці. Яе было сваё войска, свая скарбніца, былі агульная, правда, ўсё ж такі
законы і падаткі, але тым не менш. Ну што, збіраеш, не? Ну так, на контрактную вось ён берем. Да, паскудство. Тут по-іншаму я не назову. Як сваё поле прыбіраць? Прыйдзецца арендаваць, на 30 кавалкаў вытрачаць на гэты камбайн. Але ж колькі мы заробім з гэтага поля, слухайце, ось. Ой, ну 30 кавалкаў мы заробім, гэта праўда, але можа і болей. Ну хочацца болей. Інакш сэнсу няма. Так, а давай, куды я паехаў вогуле вось на гэтым? Давай мы ўсё ж такі возьмем у аренду гэты камбайн, сюды хадзі. Так, арендаваць. Давай. Да окей жа ж, кажу жа ж. 30 тысяч, боже. Ой, аж поплохело. І 10 тысяч за кожную гадзіну. І 10 тысяч за кожную гадзіну. Таму адразу таймер на 0,5. Так, я кажу, Костюшка выступаў за Рэчпаспаліту, Рэчпаспаліта ВКЛ не было незалежным. Частка канфедэрацыі была. Я ж табе кажу прыклад у параўнанні, як з Каліноўскім было, што ён таксама выступаў спачатку за аднаўленне Рэчпаспаліта, але потым, аддзяліўшыся ад агульнага гэтай плыні рэвалюцыйнай, выступаў за незалежнасць выключна літвінскай часткі. Вось гэта, па сутнасці, сучасны нацыянальны герой для мяне. Ну, у маім разуменні. Все, збіраем. Так, ну з лікам таго, як напаўняецца у нас бункер. Надоўга нам яго не хопіць. Нам трэба будзе падзяляць кантрактнае гэтае ураджае і іншыя. І наш, па сутнасці, каб не заблытацца, каб не пайшло ў залік. Тое, што не належыць гэтаму ні шаіхі, як і рабатам. Касцюшка гэта канец 18 стагоддзя, так. Ідэя нацыяналізму толькі пачынала фармавацца, так. Ніякіх нацый ва ўсходняй Еўропе яшчэ не было, вось Каліноўскі сярэдзіне 19 мог сабе адрозніваць ад палякаў. Так, ну слухайце, хлопцы, мы ж па сутнасці спрачаемся з выключна маім суб'ектыўным успрыманнем нацыянальных герояў, усё. Бо вы кажаце, што так ёсць, я кажу, што для мяне не надта. Калі ранг ствараць, то для мяне Каліноўскі вышэй за Касцюшку. Я б сказаў, з чым мы спрачаемся, але мяне забаняць. Таму не трэба, таму не кажа, сядзі маўчым. А у нас уже больш за палову бункера. Хутка. Так, шаіха напоўніла бак.
Ці нам выкарыстоўваць гэты... Ну давай гэты, хай будзе. Бо ён вялікі. І магчыма яго хопіць на ўвесь кантракт, які мае гэты бот. Колькі ён там прыбраў? І 9 ужо. 11. 13, добра. То бок ён 10 разоў не скіне, хутчэй за ўсё гэтае поле цалкам улезе ў гэты трактар. Добра. Ну, гэты прычэп маецца на ўвазе. А ўжо я буду вось вазіць гэтым прычэпам сваю. Так, усё, сталі, чакаем. Поехали. Цікава, дзе ён зерні сваю гэта вось складае? Ды ў якой частцы быў бункера вось гэта вось цыстэрна зверху яна? Мусіць быць ці не? Стоп. Куди? Дарэчы, Паладзін, а наконт пытання вось гэтага нацыянальнага, колькі калі пачалі з'яўляцца там, аб'ядноўваючы мовы і гэтак далей, па-навуковаму я разумею, што гэта так адбываецца і чаму, але ж тым не менш
Яким чынам тады французы на падставе ваявалі з брытанцамі на працягоне тысячагоддзя, як найменей. Яны ж, падаецца, заўсёды так адрознівалі сябе адзін ад аднаго, праўда? Ці не? Нейкая падстава-то іншая была ўсё ж такі для адрознівання. Ды і Сапегу узгадай, калі ён пісаў статут і адзначаў, што ёсць свая мова. А гэта далёка было ад 18 стагоддзя. То бок нейкія прыкметы-то ўсё роўна былі да гэтага, таму што каралі розныя, вера таксама была розная. Не, але тым не менш, ну, што яны тыпу кідаліся, вось глядзіце, гэтыя падданыя Людовіка, валі іх, калі гэта з боку Брытаніі, ці наадварот, гэта падданыя кагосьці іншага, там, хто там іх, Карлы, усялякія, Чарльзы, і гэтак далей. Незнарок, дзякуй за маю павагу. І яно ж не так выглядала. Людзі ў свой час за вядро ваявалі. Ну да, тут пагажуся. Яны і зараз часам за вядро. Як сабакі грызуцца. Казаў кароль ваюй, ты ідзеш ваяваць. Ну. Збольшага-то яно і зараз так. Ці не? Ось це приклад расіяцаў. Ім сказалі, яны і пруцца. І ніхто супраць не паўстае. Так, Незнарок, заліўся кліп. Што вы там здымалі, дарэчы, зараз на нейкія вершы? Лёха пісаў, што кліп рабілі, ці штосьці падобнае. На сённяшнім... Ой, чакайце. Так, не, англійскія каралі размаўлялі на французскай мове, любілі прэтэндэнт французскі трон. Во, то есть такое памятаю, да. Адзін кароль нават за ўсё жыццё ні разу не прыеду на брытанскія вастравы, гэта быў не нацыянальны канфлікт, а феадальныя разборкі. Так. На сённяшнім гербе Вялікай Брытаніі ёсць надпіс, ён не на ангельскай, а на французскай. А што ў іх ніколі не было перыяду, калі наадварот брытанцы кіравалі Францыяй? Мне падаецца, там жа ж былі нейкія рэлі. Яны то ў адзін бок, то ў другі бок. Слухайце, мабыць, я недзе паведамленне прапусціў, што тамака камбайн гэты з шэйхаў, ён таксама назбіраў ужо поўны бункер. Трэба будзе паглядзець, пад'ехаць.
Халера, толькі што было на рахунку 110 кавалкаў. Еўрыкаў. А, чакай, куды паляцеў. Засталося меней 90. Ось так. Давай ты першы. Ну, по сутности, английские короли называли себя Англией и Францией, на что имели право. Ричард сердце володал амаль что половой Франции и половой Британии, але размаўляў по-французску. О, серьезно? И он по-французску нават размаўляў? Прышпільна, я не ведаў. Халера, сколь ты ведаешь з паладын? Ты что, гісторык? З'яму штосьці, дзякуй, незнарок, дзякуй. Мне таксама падаецца, я б зараз па хромсцеву паслухаў бы, што там паладзін яшчэ распавядзе. Я такія рэчы люблю паслухаць. А, просто як гэта, любіш гісторыя, просто як хобі нейкае. Так, поехали працаваць далей. Як там, дарэчы, з кабіны выглядае. О, а чаму не бачна гэты жатку, ці як я назовецца тут? Ну, няхай. Наш поп ролики по гісторыі час ад часу гляжу. Я таксама гляжу. Не, давай так, я таксама глядзеў, апошнім часам часу няма. Не хапае мне на ўсё. Вось мне вельмі падабалася фармат гэтай інтэрмары. Вось штосьці сёння ўзгадаў. Пра габрэю, калі разважалі зранку. Вось, там перадача добрая была. Я вось такія праекты паважаю вельмі. А ты што, Акудовічу? Ну, у тым ліку, гэта ж Акудовіч, гэта вусы з карыны, правда? З гэтымі катамі ён там звычайна здымае. Так. Ну, гэта, мне падаецца, must-have на сённяшні дзень. Вельмі добрая перадача, якая добра распавядае, цікава. Вельмі шмат па вярхам, вядома. Вось, нешта такое. Часам надта вялікія кавалкі гістарычных перыядаў. Вось, але тым не менш, вельмі цікава. З гэтымі катамі, з Шукіловічам гэтым, пастаянна яны там труцца. Цікавыя, крацей, хлопцы. Я б хутчэй сказаў, што ў іх такі больш поп перадача, чым науч. А вось, дарэчы, па науч мне вельмі падабаецца украінскі, ёсць рэальная гісторыя. Просто ачмурэнны. Там як яго... Ой... Бляха вылецела з галавы. Там крымчанін вядзе. Крымскі татарын, крацей, па нацыянальнасці. Вось гэта гістарычная падзея Украіны, ды не толькі Украіны, ён таксама часта чапляе і Беларусь, ну, у сэнсе Літву старажытную.
Вось, карацей, прышпільна. Недавно я глядзеў апошні, гэта быў выпуск пра як яго выскачала летапіс нет, не іпаціўскі летапіс, як ён завецца, аповесць часовых, як там, повесть временных лет па-расейску. Ну, карацей, вось, все ведаюць пра гэтае. Вось, і там дэталь вынікла, аказваецца, што гэта адзін з перапісаў гэтай повесці. Гэта быў радзівілаўскі летапіс. Я такі, ніхера сабе. Проста ачмураць. Так, гэта праблема научпопа не толькі гістарычнага, бо калі рабіць все дакладна, то гэта будуць доўгадзіновыя лекцыі, на якіх ты спаць будзеш. Ну, гэта сучасна, яшчэ мне падаецца гэтая плыняць, як яе назваць, асаблівасць. Так. Трэба адсюль валіць, каб сабраць зернейка, чакай, вось гэтая. Бо трэба, каб усё ж такі гэтая гісторыя трапляла ў вушы людзей незацікаўленых, такія як я, напрыклад, калі гісторыя яна проста цікавіцца, не болей, не як прафесіяналы, як для сябе, каб знайсці адказы, каб быў нацыянальны гонар нейкі, свядомасць тая самая фармавалася і гэтак далей. Каб не корпацца ў гэтых бляха рэштках і гэтак далей, а ўсё ж такі разуменне нейкае мець. Вось. Віталь Чэрвінскі, гэта балдзёж. А, гэта... Чакай, ён былы ваяр, правда? Ён ж былы жаўнер, і ён робіць агляды на гісторыю менавіта ВКЛ, так? Так. Я памятаю, што нават ягоны канал спансараваў, калі была такая магчымасць, бо зараз не ведаю, ці ён там патрабуе дапамогі ці не, але памятаю, што у яго была, прылятала паведамленне, што падпіска была скасавана праз ягоныя дзеянні. Ён неяк там штосьці скасоўваў, ці то каб праз YouTube не атрымліваць грошы, ці што, карацей, не зразумеў гэтага. І пасля гэтага падпіску не аднаўляў. Але так, ягоная лекцыя мне заходзіла, ты кажаш, што тыпу научпоп. Вось у яго, мне падаецца, вельмі гістарычна ўсё было. Ён там, бляха, ледзь не са спасылкамі на кнігі гэта ўсё надыктоўваў. Так, вось там. Поехали, тарантайка. І там настолькі падрабязна ўсё, проста ачмурэць. Але, слухай, даўно ўжо не глядзеў, ён увогуле робіць штосьці зараз? Ці ён мне проста ў ленту не трапляецца, ці куды ён знік? Бо апошні я глядзеў, мабыць, год таму. Ну, дакладна ў 25-м годзе, але вось не памятаю, ці у пачатку, ці ў сярэдзіне недзе. Рэдка, але выкладае. Ну, мабыць, праз гэта і не трапляе ў ленту. Што рэдка. Бо YouTube поскудзь такая яшчэ. Вось 16 жніўня. О, ля, сапраўды гэта была сярэдзіна года. Хера сабе ў мяне памяць якая. У такія-то годы з альцгеймерам. Але памятаю, што сярэдзіна. Магілёўскае паўстанне было, слухай, сапраўды, так. Так, але я памятаю, я гэты ролик не даглядзеў. Не памятаю, што мяне адцягнула ўвагу, але я не даглядзеў яго.
Але спадар Віталь там дае мне вельмі яшчэ ведаеш, што падабаўся. Ён зямляк мой з маёй мясцовасці, вось адкуль мае продкі. Алесь Краўцэвіч, падаецца, яго так. Яго прозвішча Краўцэвіч, нешта падобнае. Вось мне вельмі таксама яго. Але ён адказны пра гэтыя больш познія перыяды гісторыі, тыпу ранняе сярэднявечча. Вось ён распавядаў. Але вельмі падабаліся ягоныя ролікі. Зараз ён таксама маўчыць, нічога не выпускае. Так, ёсць такі, але ён нешта знік з радараў. Но я, наколькі памятаю, апошні раз яго сустрэў, не сустрэў у сэнсе асабіста. Вось, нягледзячы на тое, што ў маім горадзе ён быў у горадзе, ён працаваў. Але апошні раз у яго быў праект не сацыяльны, ён крацей працягвае навуковую працу, але ўжо не медыйную. Ужо з медыйных праектаў няма, праз гэта вось нічога не выкладае, таму што часу тыпа не бракуе яму і так далей. Падаецца, ён тут у Беластоку у мяне сустракаўся з Арловым апошні раз. У мяне такое ўражанне склалася, што яму цяжкавата тут у Польшчы было. Што тыпу ён вымушаны займацца нейкай іншай працай, а не гістарычная. Ну, гэта так, можа, домыслы выключна мае. Але я вось дасюль ще узгадваю, як ён узгадаў вельмі цікавы выраз, які існаваў толькі ў нашай мясцовасці. Вось там, дзе я правёў дзяцінства, там, дзе рос. Вось, карацей, гэта Нёман, так, сярэдзіна Нёмана. Вось, і там сапраўды у нас казалі, а ён жа ж з Дзятлава. З Дзятлаўшчыны, а Дзятлава недалёка ад мяне. Вось, і у нас таксама так ужывалі гэты выраз. Вось, усе ж ведаюць, што калі ты ходзіш у грыбы, так, ці па грыбы, гэта адное. Вось, а калі ты чуў выраз у нашай вёсцы, вось, і тым ліку у ягонай вёсцы быў пра гэта, ён узгадаў, я не ведаў, што у іх таксама так было, калі табе казалі, што ты пайшоў па рыжыкі. Вось, то гэта азначае ніхуя не грыбы. Калі раптам хто думае. Вось, гэта было такі крылаты мясцовы выраз, які існаваў па сутнасці толькі ў 90-е, я памятаю яго, што бабуля моя ўжывала з дзедам, дзед ўжываў гэтае. Вось, і гэта азначала утапіцца, пайці ў Нёмане патапіцца. Бо ён узнік, калі ці то ў 60-х, ці то ў 70-х гадах. Дзед адзін, вось, пайшоў у грыбы, а па факце ні халеры ён не збіраў, ён сказаў, што ты пайду рыжыкі збіраць. Вось, а па факце пайшоў бухаць на Нёман і утапіўся. Вось, выпадкова, бо напіўся шмат. І ўсё, і гэта стала крылатым выразам. Типа, пайшоў па рыжыкі. Я такі, ебаць, просто. Я тады шмырыў, калі гэта пашоў. Што, ну, магчыма, гэта не так, магчыма, ён недзе там схлосіў, схібіў ці штосьці падобна, але ён казаў, што гэта выключна вось выраз нашай мясцовасці. І што ў яго пад Дзятлава ў вёсцы так казалі, я пазгадаў, што мой дзед таксама так казаў. Але прышпільна, правда? Такія вось моўныя архетыпы, лічы, з'яўляюцца як выпадкова, але вельмі, падаецца, красамоўна. Так. Назбіралі. А што я табе перашкаджаю? Выбачай. Я штосьці не падумаў, што я табе перашкаджаць буду тут. Так, дзе ты? Так, у нас амаль што першая гадзіна дня. Мабыць, мы на стрыме не паспеем сабраць гэтае поле. Я ўжо па-за стрымом пазбіраю. Вось, калі каму цікава, то падкажу, колькі мы заробім грашэй з гэтага поля. Так, але тут будзе трава. Калі каго цікавіць, гэта будзе трава. Бо ў мяне ў планах яшчэ ісці ў малако.
Таму сена для кароў яно будзе менавіта тут расці. Ну, мы амаль што напоўнілі ўвесь гэты кузаў горохам. Там 80%, добре. Усё. Так, що ти тут? 57%, я амаль што скончыў. Ну, то выдатна. Так, дык, а тут можна збанкрутаваць, калі ў цябе тут факапы? Так. Так, я наколькі памятаю, аднойчы я загнаў мінус сябе. У мяне было што там аднялося. Я, карацей, вытраціў усе грошы. У мяне на рахунку засталося 6000 еўра. І я ўзяў кантракт, які не змог выканаць, уяві сабе. То бок, наколькі я памятаю, там бурак быў. Вось, збор бурака. Штосьці там пайшло, мне чакай, да я ўзгадаю. Усё, я ўзгадаў. Там быў камбайн, які не меў бункера, то бок бурак не збіраўся яго ў гэты бункер. Я выпадкова так, не паглядзеў гэтае абсталяванне, якое там было ў арэнду бралося. Вось, і такім чынам, карацей, прыйшлося мне гэтую тэхніку вяртаць, скасоўваць кантракт, а ў гэтай гульні пры скасаванні кантракту ягоны кошт кладзецца на цябе. Вось. Новую гульню пачынаў? Не. Карацей, я ўзяў 2 ці 3 кантракты. У мяне быў мінус 16 000. І я ўзяў 3 кантракты і да канца дня іх выправіў. Ну, то бок у мяне быў плюс на рахунку. Мне трэба было 1,5 ці колькі там 1800, каб было на рахунку, каб аплаціць крэдыт. Вось. Ну і карацей, да канца дня я выйшаў на амаль што на 0. Мне зранку знялі крэдыт, у меня там засталося 1000 недзе еўра, штосьці такое. Вось. А каб літаральна быў нейкі механізм банкрутавання, то, мабыць, і не, таму што у цябе ж ёсць тэхніка, у цябе ж ёсць палі, то есть нейкая маёмасць ёсць, разумееш? Мабыць, цябе прымусіць неяк яе прадаць. Бо калі так падрахаваць, колькі ў мяне маёмасці зараз, глядзі, 2 палі, 4 фермы, 2 прадзільні, 1 кравецкая фабрыка. Ну, гэта агулам недзе цягне на 500 000, недзе так, а можа і болей. Даражэйшая за ўсё, вядома, зямля,
Гэта недзе вось 400 будзе 1000. А вось тое яно ж прадаецца за паўкошты, падае. Ну, так, можа нават за 500 000 ёсць. Прадасць і пайсці на трасу. Не, дзякуй. З такімі прапановамі не. Але я памятаю, я калісьці заняўся разлікам таго, што мне трэба на жыццё колькі грашэй. Вось, і шчыра кажучы, не так ужо і шмат. Калі б у мяне зараз з'явіліся гэтыя грошы, я б перастаў працаваць. Кажу, як ёсць. Всё, так, выкидывай. Вось, то бок, ну, мне дастаткова, як казаў мой дзед, я на сваю душу накапаў. Мне больш не трэба. Далей вы самі. Так, мабыць, слухайце, ўжо пасля гэтага нам трэба будзе прадаць свой першы гарох. Трэба толькі паглядзець, куды яго весці. Та ну. Так, было 80, астане. Адсотка маецца на ўвазе ў прычэпе. 85. Даю, просто я тут натисну. Так, карацей, там ще довго. Зрозуміло. Далеко. Другий заход. Та йо, просите, ну. Блять, ты куди залез, придурочный? Усё, едь далей. Ачмреть, куди ти мене закинув? Блять. Так, давай таким чином ми будем. Не гэты, ось гэты, не гэты. О, нарешті. Так, 90 вже лепше. Стоп, чекай, а у меня ж тут 2000 литров мається. Якого холера я не вигружаю?
Да ёб твою мать, что отбывается? Все так было просто. Во, пошло-поехало. Все, 100% маецца. Давай глядзець, куды гэта весці. Так, горох. Дзе горох? Ось он, горох. Так. 3166 на консервный завод. Где он? Так, можно посаджу сюда бота. Хай он працуе, а мы повезем. Ну вось зараз прадамо, будзем бачыць, колькі тут прыблізна у нас атрымаецца здабыць. Бо мы праехалі, падаецца, чвэрць поля. Так ці не? Сабралі ўраджай. Ну, можа, з траціны поля сабралі ўраджай. Хай будзе траціна поля. О, лепш вось так паглядзець. Не тое. Во. Такім чынам. Ну, недзе так, недзе траціна поля. Атрымліваецца, калі гэта сюды, блізка да паловы ўсё ж такі. Вось то будзем ведаць, колькі заробім з гэтага поля. Спадзяюся, 30 000 адаб'ем, якія ўклалі ў тэхніку. Сёння, дарэчы, адрозніваецца статыстыка на ютубе онлайн маленькі. Зато твічоўцы дзясятак сядзець глядзець. Дзякуй усім велічэзна. Але гэта цікава. Учора было наадварот. Учора сядзела 4-5 чалавек на твічы. Вось. Зато на ютубе, бляха, рэкорд паставілі. 26 чалавек. 28 адначасова было вось у піку. 28. Там баты. Там баты, ну-ну. А які чыннік можа быць, якая нагода можа быць у Ютуба, каб батамі снабжаць мяне на The Long Dark? Накрутка. Ты слухай, вы што там, гэта адзін чалавек пад 2 аккаунтамі сядзіць у мяне, Лёха з Паладзінам, ці як гэта разумець? Ну, прыгатавалі свае гаманцы. Давай глядзець. Адзін прычэп, лічы, траціна, то бок яшчэ 2 такіх будзе. 18 000 літраў па 3 000, гэта мусіць быць каля 60 000, ці я памыляюся? Блядь, яно ў залік пайшло... Яно пайшло ў залік, уявіце сабе, таго поля, контракта, а не майго поля. Ось курва. Ну гульня, ну... Як карыстацца арэнднай тэхнікай, яно не дае. А як мой ураджай у залік папусціць на чужы контракт, ну гэта, бляха, толькі давай. Так, тут павінна быць... паста пра «Я твой адзіны глядач» усе гэтыя гады. Ты ж настолькі кепска у мяне атрымліваецца, Паладзін. Сур'ёзна. Каб ты думаў, о, як многа мне глядзяць на ютубе.
О, бляха, жартовники. Пиздоболы. Лёха, а что ты так ставишься до себя? Який ж ты пиздобол? Скажи, ласочка, бо ты уже третий раз, подається, пишешь только за сёння. Только за сёння. Ну что, бадяется? Не стоите на месте? Ну, коли так, то добре. Мне подається, треба подъехать до того хлопца. Подъехать. Ну, что, коли там мой причеп стоит. Ну, коли что, мы все равно... Нам головне, каб вось гэты, не гэты, а вось той сабраў усё. О, слухайте, дык ён сабраў ужо. Ой, шыкоўна. Малайчынка якая. Давай, цягні. Зараз мы выканаем гэты контракт. Ну і прыблізна зразумеем, колькі нам трэба. Ой, колькі нам трэба, колькі мы заробім. Бо зараз гэты залішак. Аддавай прадукцыю. Усё, што будзе зверху, ён нам паверне ў выглядзе грашэй. Альбо ён будзе кідаць яго на другі контракт. Ой, боже, не дай бог. Усё, так. Так, якое поле наступнае у нас по контракце? У нас же ж два было. 90, а 90 дзе? Ой, чварыць, як далёка. Ну, поехали, далёка-недалёка, але трэба. Трэба скончыць тую дзялку. Так, не мяшкі варошаць. Ну, это правда. Сапраўды. Так, ВРВ, слухаю тебе. На пёнтак якія чаканні? Усё усілі. Я гэтае жонку папярэдзіў, так што будзем стрыміць заўтра спішы за ноў на вечары. І адпаведна заўтра у раніцу будзе гэты Far Cry. А пятніца зранку The Long Dark, а ўвечары Breakpoint. Падаецца так гэта гульня. Ghost Recon, карацей. Будем з табою лётаць. Ну, калі так, калі ўжо ёсць магчымасць, вядома. Бо пятница ўсё ж таки пятница. Паладзін, добрая заўвага, дарэчы. Не, тут яшчэ, мабыць, ведаеш, Паладзін, сумленне. Ёсць такі цэнзор. Магчыма, праз гэтае. Так, трэба будзе з'ехаць сюды, мне падаецца, на гэтую сцежку. Але калі зараз з таго прычэпа вялікага увесь ураджай пойдзе ў залік другога поля. Ой, дай бог, каб не так гэта было. Слухайце, трэба паглядзець, куды трэба здаваць той гарох. Ось з гэтага малога поля, куды мы зараз едзем.
Нешта я хвалююся. Бо я проста страчу грошы, калі так адбудзецца. Бо мы будзем збіраць ураджай, не да канца збяром, і ў гэтай гульні вы ўжо бачылі, калі ты выконваеш кантракт на 100%, табе больш не дазваляюць нічога рабіць. У цябе проста не працуе прылады, нічога не абсталявання. Ты ні ўраджаю не збіраеш, не арэш, не культывуеш, карацей, ўсё. Кепска, на мой погляд. Так, нам туды. Вось, а ўраджай гэта грошы, вялікія грошы. Так, ну что, доехали. Тут малое поле зусім, тому хутка справиться. Давай, поехали. Так, ты з малым причепом, який ми продали. А что гэта ён один радочак збірае? Чал, ты серьезно один радочек збираешь? Блять, як гэтая курва просто заеншили. Просто заебешься. Можешь, бляха, меня выпустить отсюль? Глючное говно. Поехал. Працаўнік году. Збіраў один радочак, збіраў, поехал зараз кудысьці. А што у Farming Simulator 25 акрамі ураджаю ёсць, бо ў 21 мне кругля памятаю, там былі цяпліцы, жывёлы. Тут тое самае, толькі яшчэ дадалі шмат чаго. Бо у нас, бачыш, вось гэта ўсё наша гаспадарка. Ось тое, што ты там бачыў на фоне. І тут яшчэ дадалі некаторыя культуры, якіх не было, тыпу рыс. Таксама можна зараз займацца рысам. Ну, вядома, толькі не на гэтай мапе, бо гэтая мапа тыпу польская, а на азіяцкай мапе. Вот. І цукровы тростнік, падаецца, таксама дадалі тут. Вот. Ну, а моды зноўку ж ўсё ж такі. Як заўсёды гэта гульня каштоўная не самой гульнёй, а модамі, якія людзі выпускаюць, тут іх вельмі шмат. Так, у нас гэта загружана на 75%. Я мяркую, што мы яго выгрузім толькі тады, калі той збере ураджай з таго малога поля. Поехали туды. Не, ну паглядзіце на гэтага прыдурка. Ён паехаў сюды, не збіраючы ураджай. І зараз што ён робіць? Блядь, шаігі тут просто
званітаваць хочацца праз тое, як яно працуе. Я хацеў ужо скончыць, хаця б нейкія гэтыя лічбы атрымаць, але ж праз гэтае шаі не атрымаецца, мне такое ёсць уражанне. Напрыканцы стрыму маецца на ўвазе. Вось, жывёлы, што па жывёлах ёсць? Па жывёлах яны дадалі б коз. Вось, можна займацца не толькі вешкамі, але козамі. Вось, і... Падаецца, гэта ўсё астатняе таксама засталося. Цяпліцы ёсць, вядома, агракультуры. Салат, трускаўка і памідоры, падаецца. Вось, ну і шмат будынкаў, шмат чаго такога. Падцягнулі крыху фізіку, графіку. Вось чым адрозніваецца па сутнасці. Агулам 25 ад 21. Ну што, той прыдурак круціцца, над кутамі працуе. Яшчэ адзін дэбілоід. Так, пайшоў нахер. Аленя кусок. Ён павярнуўся. Круціўся і не дакруціўся, гаўняк. Так, добра. Мы і так занадта затрымаліся, 13:20 ужо. Тут на гэтым баку паставім крыху так паузу. Ураджай я пазбяру зараз пасля стрыму, а зараз мы пойдзем у рэйд, мабыць, там толькі Ралеф будзе. Так, ці хтось яшчэ ёсць. Так, толькі Ралеф, таму пойдзем да яго ў госці. Усім велічэзны дзякуй за прагляд, спадзяюся, хто кому падабаецца, упадабае. Вось. Каму не падабаецца, ўсё роўно падабае. Так што іншай адзнакі не прымаецца, разумееце? Вось, як заўсёды падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, пабачымся заўтра. Так, заўтра зранку і ўвечары. Ну і паслязаўтра тыя самыя планы. Усё, усім пакуль. Добрага настрою, добрай серады. Серадзіна тыдня, лічу ўжо другая палова тыдня. Так што ўсіх з гэтым віншую. Ну і так, вывучаюся, яшчэ свята, дзень народзіну. Тада ваша касцюшкі. Усё. Да, пакуль усім.